Купалаўскі тэатр сустрэў зіму прэм'ерай інтэлектуальнай камедыі «Арт». З гэтай п'есы ў 90-е пачалася слава французскай пісьменніцы Язміны Рэза. Яна перакладзеная на 35 моваў і любімая тэатральнымі рэжысёрамі з усяго свету. Вось і Мікалаю Пенігіну гэтак палюбіўся «Арт», што ён ставіць яго ўжо трэці раз. Шмат хто памятае культавы спектакль 97-го года ў Менскім малым тэатры з бліскучым акторскім трыа Манаева, Жураўля і Забары. Потым рэжысёр паўтарыў яго ў Пецярбурзе, а цяпер і на купалаўскай сцэне з'явілася гэтая дасціпная гісторыя. Сяброўства трох мужчынаў у крызісным узросце пад 40 апынаецца пад пагрозаю пасля таго, як адзін з іх набывае даражэзную і абсалютна белую карціну. Ты ж не з таго боку глядзіш. Зірні адсюль. Бачиш? Лінії. А для меня, Оля, это выники 20-го столетия. Это и про наш час. А про нуль можно любы нуль забить падзеі. Да ачмурэння спрачаюцца пра густы і сяброўства акторы Павел Харланчук, Сергей Чуб ды Артём Бародзіч і другі склад – Александр Казела, Олег Гарбус ды Михаил Зуй. Вось я сёння лазіў у Фейсбуку, нехта выкінуў фразу Бернарда Шоу, што я думаю, што сябры знікаюць у сварках, а сябры просто неяк так знікаюць незаўважна. Пра гэта таксама. Пра тое, што жыццё кароткае, 120 на метр. На 1,60 м. Ну, шмат аб чым. Ці глядзіцца «Арт» сёння гэтак жа смешна і ці займее спектакль былую папулярнасць? Наступныя паказы адбудуцца пад Новы год 29 і 30 снежня. Александра Дорская, Белсат.